падрабязней. Сёння адзначаецца 85годдзе з дня нараджэння легендарнага акцёра Олега Даля, які здымаўся і на Беларусьфільме. Ёсць акцёры, якім было наканавана стаць легендай яшчэ пры жыцці. Да такіх імён можна прылічыць Олега Даля. Не меў гучных званняў і рэгалій, пайшоў жыцця ў 39 гадоў. Ён стаў увасабленнем акцёра-інтэлектуала моцнай савецкай школы, які быў у пастаянным пошуку. У карціне беларускага рэжысёра Ігора Добралюбова «Расклад на паслязаўтра», што распавядае пра юных геніяў з фізіка-матэматычнай школы, Даль сыграў дырэктара школы Андрэя Андрэевіча, тонкага знаўцу дзіцячых душ і празорлівага прафесіянала. Ігар Добралюбаў адгукаўся пра акцёра толькі ў найвышэйшай ступені, і ў дзяцей акцёраў з ім склаліся цёплыя адносіны. Абвешчаны пераможцы 79-га канскага кінафестываля.